пустынё блукае ходзіць, на самшэлым пні колоде, жезлых дрэўцаў ліст дрыжыць. То па твані, то па бродзе, ці размутныя разводзе, як у дзікім карагодзе наш, няблізкі шлях дрыжыць. Праваднік дрыгбу кранае, быццам дзверы адчыняе. Мы за ім кіі мачаем, спатыкнемся там і сям. День проходит, вечерея, солнце меней грея. Як до ночи не поспеем? Гора будзе нам. Недзе ў небе шляхам млечным, што часы збіраю вечнасць, бездакорны і бяспрэчны, месяц выйшаў дозор. С узорю бабных кветень ліхтаром маўклівым свеціць, захінаючы суквецці мігатліва яркіх зор. Звечарэла. Тихо. Ноч спускаецца, як ліха. Толькі багну след уздыхі адгукаюцца ў кустах. Ад вады смурод балотны, цісне не было б голодны, і гадюкай падкалоднай запаўзае ў сэрца жах! Цішыні навіслай глыба скаланецца цяжкім зыбам, быццам хто холоднай крыгай нас к бяздонню привязаў. Немотой пяють шароты у самоте. Хто ты? Хто ты? І навошта ты з балотам свой гаротны лёс звязаў? Где ж вы? Где ж вы, люди? Липкость твані лезе в груди, режа сковывает крутить. Вы ведьмарки помело! Не оставаться! Крочить! А ў адказ сычы рагочуць. Быццам сушкі цемры хочуць з ночы высмактаць святло. Гей, сюди! Стяжинка биться, наче світлом скриться. Праўднік гукнуў. Птица Броўчуком кудись заве. І з надзеяй зноўку хужам, топчам сэрца, пахне дружна. Толькі дол бурліць натужна, пеніць, стогне і раве. Цур меня! Назад тримайся! Прибиті стадню! Ховайся! Бачиш пляма? Приглядайся, чорним бляском зіхаціць. Побач там, глядзі, бяляви, дзеля стегіць і забави, д'явол позірком кривавим, не міргаючи глядіть. І узорвала темру страхом нас, як збитих стрелом птахов, про значних привідав жахи розкидала під карчи. Доўга, злая сила понад безданню насіла, покуль здолелі на сілу гэты страх перамагчы. І далей, цераз балота, мимо высохшых чаротаў, вокна ў чортавых доброту, рэшткі нас пайшлі ўначы. Где ты? Дзе ты, гайцяністы? З пахом берасу і лістя! Дзе ты, бера? Где ты? Высти! Холод. Багна. І сачы. Край мой близкий, край далекий, шлях свободный и широкий. Там, где больше шумить высокий и гукає отпочить.
где поветра смак не горки, где долины и пагорки стерагуць ад веку зорка, ад святых крыніц ключы. Я по выгинах болотных до тебе имкнуся, родна. Бо з твоїм живе народом Бог розп'ятий на крижі. Погляди, зара на всходе, скрозь мжу ночную усходить. Знов світло, і день приходить. Ночь пройшла, мы будем жить!